Брастаўчанка Анастасія Шкурдай сёння заслужана лічыцца гонарам беларускага спорту. У 14 гадоў яна стала самым маладым майстрам спорта міжнароднага класа ў гісторыі беларускага плавання. Выйграла серабро дарослага чэмпіянату Еўропы ў камбінаванай эстафеце. Зараз чэмпіёнка з усмешкай узгадвае, што ў плаванне трапіла выпадкова. У меня получилась довольно интересная ситуация, что скорее не я выбрала плавание, а плавание выбрало меня. Однажды после школы меня бабушка взяла в бассейн, и там меня заметила тренер Астахова Виктория Евгеньевна и предложила мне прийти позаниматься в секцию. И так я и попала туда. Я не шла туда намеренно. Сёння яна зноў перамагае. Ужо ў першы дзень рэспубліканскіх спаборніцтваў Анастасія двойчы абнавіла рэкорд у юнацкім заплыве вольным стылем. Праплыла 100 метраў амаль за 54 секунды у папярэднім і фінальным заплывах. Але сваю перамогу спартсменка ўспрымае скромна. Да, я побила рекорд среди юниоров, но взрослый рекорд устоял сегодня. Результат был показан неплохой, но мы всегда работаем и стараемся показать большее. Перамога была бы немагчымай, калі б не моцная рука трэнера вышэйшай катэгорыі Вольгі Ясіновіч. У галіне фізічнай культуры, спорту і турызму яна стала чалавекам года Брэшчыны. Перамогай спартсменкі на рэспубліканскіх спаборніцтваў задаволена. Гэта вынік працы апошніх месяцаў. Займацца ў такога трэнера – гонар. Вольга Ясіновіч ставіць высокую планку сваім падапечным. А для высокіх спартыўных дасягненняў павінны быць адпаведныя ўмовы. Іх дзяржава сёння стварае ў поўнай меры, адзначаюць спартсмены. На данный момент считаю, что в Бресте самая лучшая база, да, даже не только в Республике Беларусь, да, у нас приезжают гости из России, они постоянно нам, так мягко говоря, завидуют по-хорошему, да, то есть у нас очень хорошие условия. У нас есть стипендии президентского спортивного клуба, есть стипендии президента, да, то есть, в принципе, это большой стимул для спортсменов, поэтому, да, поддержка государства у нас оказывается, мы очень благодарны за нее. Высокія спартыўныя дасягненні – гэта і крапатлівая праца каманды прафесіяналаў. У Анастасіі Шкурдай ужо ёсць ліцэнзія на ўдзел у Алімпіядзе ў Токіо. Такую ліцэнзію таксама атрымалі лідары нацыянальнага плавання Ілля Шымановіч і Мікіта Цмых. З-за пандэміі правядзенне Алімпіяды ў Токіо плануецца ў наступным годзе. Уся Беларусь будзе падтрымліваць нашых спартсменаў і шукаць новых рэкордаў. Кацярына Разановіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».